Вітанки. Вітанки, рада ўсіх бачыць на чарговым стрыме. Сёння чацвер, мы будзем працягваць з вами гуляць у Лонгдарк. І мы там скончылі на тым, што закінулі рыбы шмат у куфар. Правда ж? Так, расклалі скоры, якія сохнуць, завалілі мядзведзі, які нам перашкаджаў. Увалі ўсе мядзведзі зло. Усе нам перашкаджаюць. Так, усё. Па сутнасці, тут у нас ёсць... Не падабаецца, як ён стаіць. А вось так стаіць. Вось так ён лепш выглядае. Адзінае, што... Вось так яшчэ будзе лепей. А ну, знайдзі сваё месца. Паскуда ляшу вырабляе. Вось так. Мы, адпаведна, вось так зробім, каб у нас все было по фэншую. Каб тут на шуфлятку не закрывала. ВРВ, дратаці, і табе дратаці. Як твои справы? Што плануеш на сёння? Так, мы пойдзем зараз замалёўвацца, хай яно там сохне, а мы, карацей, будзем бадацца па гэткай тэрыторыі і рабіць сваё. Так? 98 трэба храпнуць, вадзіцца. Так, трэба паглядзець, каб у нас толькі было ў кішэнях. Так, усё. Оп-оп, пагналі. Так, замалёўкі, чакайце, у нас 26, падаецца, было там, правда? 31 ажно. Гэтага нам дастаткова, значыцца, мы пайшлі наверх. Наша мэта зараз дайсці ажно да, як я называецца, вежа тая вось назіральная, якая наверсе стаіць. Так, крыху халадно, але мы гэты холад перажывем. О, артукул выйшаў. Добра, дзякую велічэзна, ВРВ за пасылачку. Пачытаю абавязкова. Сёння будзе 3-4 званкі. Зразумела, у мяне ўжо было 3. Раніца яна такая. Не могу сказаць, што стаміўся, але шчыра кажучы, апошнім часам хочацца адпачыць. Вось не надоечы ж быў жа ж месяц таму толькі вакацыя, тыдзень, і я ўжо нешта стаміўся. Трэба, мабыць, узяць на нейкую пятніцу, ведаеш? Узяць нейкую пятніцу, альбо чацвер-пятніцу, каб 4 дні пасядзець у хаце. Вось, не зазіраючы ў працоўныя чаты, мне падаецца, гэта будзе выдатна. Лёха, вітанкі, Альсевіч, вітаю. Вось, так што планаў пакуль ніякіх не будую. Вось, але на ўвазе маю. Я ніколі Альсевіча не пераганю. У чым, Лёха, у чым не перагоніш? Каб першым павітацца, то ж было такое, чакай. Калі першым павітацца, было такое, што ты першым вітаўся. І шмат разоў, мне падаецца. Так, глядзіце, што я хачу. Мы зараз ідзем там да рыбацкіх хацін. Мы, ну, не хацін, дакладней казаць, там вагончык. Вось, мы яго замалюем. Потым у нас ідзе шлях наверх. Вось, і ёсць яшчэ... Галоўнае, каб на дворе дазваляла, слухайце. У нас там ёсць далёкая такая лакацыя, карацей, каля мядзведзя, дзе ён там жыве на тым канцы мапы. Там не памятаць, то пячораць, то што, але там ёсць хаціна і ёсць яшчэ кемпінг. Вось нам спачатку варта туды будзе зайсці, мне падаецца, каб замаляваць усё як належыць, так? Ну, калі раптам што там мы упалюем якую пачвару, ды сабе ежу здабыць. Дарэчы, трэба было мядзведзя з'есці на выйсці. Так, першы ў любым чаце. У любым просто. Не ведаў. Так, уваход у шахту. Цікава нам трэба, не трэба будзе. Дарэчы, няблага было б зайсці ды пазбіраць вугаль у шахту. Зараз я гэта зарганізую, чакай. Оп, 6 палак ёсць, адпаведна, зараз будуць паходні.
додаем. Ось так, берем. Нейкі ветер падымацца, вядома, пачаў ужо. На дворе нам ніколі не дазволяць нармалёва усю тэрыторыю разведаць. То бок адаптацыя ўсё ж адбылася. Якая адаптацыя? Так, мы что-то лутали ўсё, пэўна. Не мог усё пакінуць. Так, соль тут у нас яшчэ ёсць. Варта будзе зацягнуць, калі будзе магчымасць у сваю хату. Так, ну давай соли таксама пазбіраем. Ты ўжо скончыў рэмайстер? Альсевіч. Ты гэтае маеш на ўвазе? О, выдатна. Так, давай скину толькі соль. Пойдзем далей углыб, туды пазбіраем вугаль. Я не памятаю, ці мне трэба замалёўваць будзе гэтую вось шахту, ці не трэба. Можна, дарэчы, паглядзець будзем. Зараз у нататнік так званым. Давай сюди свой пас. Карацей, план на сёння абысці ўсю мапу, замаляваць яе, як мае быць. Каб ужо да гэтага пытання тут не вяртацца. Так, і што? Мы літаральна 3 знайшлі і ўсё на гэтым. О, яшчэ 2, выдатна. Я яшчэ памятаю, што калі тут у нас ідзе паўночнае ззянне, то можна з'ездзіць на паверх ніжэй. Але там зусім малая локацыя там. Там атакуем. Усё. Знайшлі вугаль, знайшлі соль, пайшлі далей. Толькі калі нам дазволяць надвор'е, я б хацеў ўсё ж такі тут на усялякі выпадак замалявацца. Так. Я тут першы ў чаціку артыкул прачытаць усім. Во. А што, Лёха будзе заўтра ў 10:40? Так, здарыўся казус. Я пераклаў за украінізатара. У апісанні было напісана, што пераклад быў зроблены паводле ангельскага перакладу. Дакладніка за субтытраў, так? І на расійскай, а ціхай правераць, весь інтэрфейс крашнуўся. Нават мову. Цікава. Гаўно здараецца. Так, вот тут разбураныя усялякі. Я памятаю, што калі мы сюды падыходзім да гэтага вагончыка, то у нас узнікае склад бярвення. Вось гэтае. Так, а я вось, ведаеце, што? Хто б хацеў? Ось так, давай факелом мы распалімся, і я закіну туды вугельчык, каб дакладна, бо мы зараз маляваць будзем 25 хвілін. Я не ўпэўнены, што за гэты час паходня ў мяне не згарыць усе 4 вугельчыка. Больш ужо канец дня. Склад бярвення мы замалявалі. Надвор'е псуецца, гэта мне не падабаецца.
I'm not sure I can carry much more. Так, ось што я думаю сабе, ці нам хопіць часу з гэткім надвор'ем. Можа лепш вяртацца на нашу базу, бо ў мяне ежы няма з сабой. Упалёўваць там нешта не хачу. А на тым баку давайте паспрабуем заўтра з раніцы выйсці. Паспрабаваць замаляваць, калі раптам на дворе дазволіць. На стрымы? Ён жа ж не ў 10. 10:40 по беларускім часе. Ну так, можа быць. Прабіццё праз пас. Ну то бок я ўсё перакладаў меню, адаптаваў на меню арыгінал, цяпер толькі спадзявацца, што ўсё спрацуе. Ну вось, тэставанне ніхто не адмяняе, таму трэба, таму варта. А так ён гатовы. Зразумела, Альсевіч, так, ведаю, гэта зразумела. То бок засталіся апошнія крокі. Так, не падабаецца мне гэткая колькасць снегу. Не падабаецца. Так, яшчэ памятаю, што там гэтая вёска, якая там знаходзіцца, і таксама варта замалёўваць. Не забывацца пра яе. Я, наколькі памятаю, ты праз пару тыдняў павернешся да хаты, правда? Ну, бачыце, як я прачытаў гульню. Добра, што павярнуўся. Так бы захраз дзе-небудзь зараз у хаціне драўлянай той. Сядзеў без ежы. Нават не ўпаляваў бы нікога. Ну так, добра. На гэты конт я не пераймаюся, таму што я дакладна ведаю, што прыблізна спатрэбіцца месяц, можа 2, каб прайсці сталкера другога спачатку. Дарэчы, можна было б у такім выпадку недалёка не хадзіць. Вось, ды назбіраць сабе гэтых соль сюды прынесці. Так, а у меня только 2 галинки. Так, давайте разбирать усе походни калічныя які. Ось. Як вам учорашні, до речі, гэты Dead Space? Я сядзеў неяк на іншым аккаунце сваім працоўным. Вось, YouTube уключыў. У мяне там па стужцы ён просто наступному уключыўся. Не блага, нібы атрымалася нават. Я так паглядзеў крышачку. На фоне хвілінак 20 папрацаваў. Мне спадабалася, як я адгуляў.
Халера, тут ужо гэтых паходняў. Ля, колькі. Всё, досыць. На 40%. Так. Вады попілі, мяса трэба заесці зараз. ВРВ, чаму ўжо па чацвяргах разам не гуляеце? Мак казаў, што ты хер паклаў. Я так не казаў. ВРВ ў асноўным заняты, бачыш. А мы ж, дарэчы, гуляліся у пятніцу, мне падаецца, не тое, каб у чацвер. Трэба казаць, якава Маріо. Ну, так, мабыць, я апошнюю частку вось на наступным тыдні. Супер Маріо ў касмічным асяроддзі. Вось так яно і будзе называцца гэты стрым. Там паглядзім. Дык а што рабіць, халера? Каб цябе трасса ўзяла, ты паглядзі. Нас гэтая завіруха тут зачыніла, і нам нічога нема рабіць, можна... Не, я не буду рамантаваць зараз гэтую вопратку, простое, што... Вось гэта можна. Все ж таки 25% зляцела. Давай балаклаву гэтую адрамантуем. Ой, калі ж там ужо, дарэчы, у нас будзе яшчэ і 5 ўзровень нашай навычкі вось гэтай. Як яна завецца, шытво. І так доўга прапампоўваецца, шалець. Вогнестрельная. У нас засталась толькі рыбалка і шытво, больш нічога. Так, Shift 9.18 быў час, зараз працоўна 11.20, а яшчэ трэба на спатканні хадзіць, там нейкае жыццё наводку, вось там агульная акупансі не дазваляе не. Вось бачыш, пад авто знайшоў. Мне падаецца, у ВРВ там некалькі абцасаў, ён там ужо неяк дзяліўся. Уяві сабе, Лёха, да яго бабы лётаюць з Грузіі. Да цябе лётаюць бабы з Грузіі, каб з табой спаткацца, а да яго лётаюць. Так што ведай нашых, як кажуць. Давайте 3 гадзінкі паплюем у столю, потым ляжам спаць. Я учора пачаў гуляць у Crysis Warhead, гэта спін-офф першая, там офігенная графіка, не марамайстер версія. Зразумела? Зразумела, Алексеевич. Так строк, мабыць, 30 сантиметров, гэта толькі галоўка. Гэта толькі пачатак. Ой, ВРВ, вибачайся, почалося так, вибачайся. А що ти зробиш? А про що яшчэ калгаснікам размаўляць, вы скажи мне. Пожалуйста. Уже патрымай, если гэта, дай рады з намі неяк. Трымайся. Так, наеліся. Напіліся. Туман. Ну, туман, рэч такая. Як мы тут пачуваемся? 13. Ну, 13 не перакрыць. Можна, вядома, гарбаткі папіць, паходню ўзяць у рукі, але такое. Так, давай яшчэ паспім гадзінку. Так, пойдзем далей. Пойдзем далей. Я памятаю, што нам трэба пераходы усе замалёўваць. Таму, калі халадно зараз, давайте мы зробім пераход налево. Вядома, яшчэ нам трэба будзе замаляваць хату. Ну і як тут? 10. Ай, каб цябе ліха. Ну, добра, хадзем. Гэты туман, ён не надта моцны, таму замаляваць яно дасць, маць на увазе гульня. Раптам вы не ведалі, то замалёўваць то толькі можна ў добрым надвор'і, калі няма завірухі, калі няма туману такога моцнага. Так што
трэба мець на ўвазе. Можна паглядзець. Так, у мяне падкладкі ўзятыя. Добра. Там геймплей на амаль 2 гадзіны пры умовах, які ведаеш, як праходзіць усяго. Такая караценькая гульня. Нават на ўвесь стрым не хопіць. Лёха пачаў з рукамі мерацца. Стрым з рукамі. Так, трэба вось нагадаю, што там яшчэ хаціны. Медведзя нам можна не баяцца, мы яго завалілі. Ну, ўсё добра. Адзінае, чаго баяцца, гэта ось холаду. На жаль. Потому што калі было добра на дворе, я зараз паходню запаліў бы. Вось, і спакойней там зрабіў. А так, трэба будзе яшчэ галавой сваёй паразважаць. Я вось не памятаю, ці мы там праходзім праз пячору якую. Падаецца, што не. Калі мы тут ідзем, мы ідзем па дарозе, а потым з дарогі мы пераходзім на прамежкавую лакацыю. Вось у прамежкавай лакацыі ўжо ёсць пячора, де мы можам адпачыць, а тут, на жаль, няма. Завтра можна памерыцца. Скрыжаваць рапіры. Усё, бачыш, Лёха зліўся адразу, варва. Не вытрымаў ціску. Катя, што гэта такое? А, гэта слупок. Так, адсюль мы пойдзем, калі нам дазволіць, вядома, тэмпература, мы пойдзем у хаты разбураныя, потым у хату, якая на востраве там высокім. Высекчы голландскую іскру. Менавіта. Ось тут замалявацца трэба будзем. Мага, то не дай Боже, мне придется до яго ляцець потым. А у цябе візы няма, хіба што. Наколькі я памятаю, правда ж? У наших крамах не казали... краях не казали голландский штурвал, но сказали нормандская и нормандский румпель. По Днепры. Не, там придется у Двину. То бок вверх по плыне, а потом у Двину переходить еще. Так, ну неяк цеплей стало, бачите? Видно, что мы температуру свою сгубили. А вось тут мы не зможем с тобой посидеть. Нам тут будет холодно. -3, а -3... Так, ну вогнище распалить снег, это не вариант. Так, а что мы можем... Ось тут нам надо будет замалёвываться, бачите? Так. Там были пячоры. Я хочу зараз у пячоры согреться, потом повернуться. И уже замалёвываться. Головное, каб тут согреться, знаете, где. Разбитая шаша. Так, мы тут давно не были, до речі, тут вовки зараз обновятся, я упевнений. Треба бути акуратним. Там льотають. Так, лятують уже кромкачі на зміну на дворі навіть. Ну, неприємненько поки що.
goddamn freezing. Так, візьмі, коли ласочка, лук у руки. Ну і туман, глядите, піднявся. Курвіска, ну ти просто ошалеть, гульня. Ну мы ж сюда замалёвываться пришли, ну что ты робишь? Как тебе холера взяла дикая, ну? Паскудство. Где моя печора? Бо я вже хп губляю давно. Так, все на месте. Знаходим теплую зону. Разгортываемся. Так, у нас тут еще навод есть. Меньшики. Шиковно. Сюда-сюда. Оп. Так, только не спать, а почекать. Блин, ось. Поднастарала на дворе. Не, вядома, гэта лепш за завіруху. Але тое, што няма магчымасці замалёўвацца, но таксама мне не вельмі падабаецца. Так, я в інтэрнэце шмат фота бачу, што гандлёвы цэнтр, наколькі яны вялікія, што здалёк ёсць туман. Калі паглядзець. Но я такіх не сустракаў, шчыра кажучы. Ну там хутчэй не туман будзе, ведаеш, Алексееш, можа быць, гаворка вядзецца пра вільготнасць. Таму што у закрытых памяшканнях звычайна вільготнасць высокая, вось, хутчэй за ўсё, праз яе нічога не бачна. Ну не тое, каб нічога, але вось такая нібы смуга у паветры вісіць. Так, ну, дзякуй Богу, толькі што цёпла. Але вось што няма магчымасці замалявацца, ну дык гэта гамон. Так, я вось бачу, крыху святлей стала. Літаральна на пару метраў, можа 10 метраў, якіх 15, але святлей. Галоўнае, каб гульня дазволіла замалявацца зараз. Так, тут мы выйшлі. Давай поп'ем вадзіцы. Не, вось тут, дарэчы, больш плотны туман. Немагчыма. Немагчыма. Сюка. Ну ось як так, ну. Паскудства. Так, колькі, як мы адчуваемся? Мінус 4, а ў мяне... Та не тое. Вось гэтае, давай. Гэты колькі дае? 7. Пачакаем гадзінку на свежым паветры. Дасі магчымасць замалявацца? О, дзякуй. Вось, да разбітай шашы. Паднялі.
Усё. Скеміў я што зрабіць, каб у нас была магчымасць. Так, гэта яшчэ адно месца, якое нам трэба было замаляваць. Зараз у вёску за гэтую збураную зазірнем і пойдзем на востраў. Там, дзе у нас мядзведзь з'яўляецца. А ад вёскі, дарэчы, пойдзем па вадзе, можа там нешта на гэтае нацягнула нам з вады прыемнага і каштоўнага. Галінкі маюцца хоць якія. То я бадзяюся. То чаму б не пазбіраць, правда? Мядзведь гэта добра, пад'язджае контент. Мядзведзі не будзем, мядзведзі мы завалілі вось тут. На мінулым стрыме, калі раптам ты забыўся. Мы яму нос прабілі стралой. Як Робін Гуд. Мядзведь у нас будзе на тым канцы мапы, куды я ішоў у мінулы дзень. Ну, то бок, па гульнявым дні учора. Прыбярэжныя хаты, во. Замалявалі прыбярэжныя хаты і пацяплела яшчэ. Оп! Выдатна. Так, зноў змена на дворе. Каб цябе ліха! Як вы абрыдлі ўжо лётаць тут па 2 разы на дзень. Дойце замалявацца белому чалавеку. Зварочваемся, кіна не будзе. Чакай яшчэ. Усё будзе, мы ўсё ператрываем. Ведаеш, я вось учора сядзеў у ватафайкі на стрыме, і зноўку, курва, гэты хлопец мяне засмуціў. Зноўку, курва, гэты хлопец сказаў такое, што, ну, чапляе, нутро ўсё выварочвае. Зараза гэткая. Трэба будзе думаць. Гэта да чаго? Да таго, што невялічкая розніца вось ні халера няма тут на вадзе. Вось гэта дзіўна. У гэтай частцы нічога не выпадае на ваду. Ці гэта толькі ў мяне так, бо я ў іншых блогераў бачу, як яны гуляюць, іх штосьці тут падае, ну, халера з ім. Нам трэба наверх падняцца да філосафа гэтага. Карацей, я пра Long Dark падумаў. Ну, таму што ты ж таксама там ныеш у чаціку, што табе не вельмі падабаецца, не заходзіць гэтая гульня і гэтак далей. Вось, і хочаш не хочаш, але яно ўплывае на спрыманне і мною гэтай гульні. То бок, тыпу, дастаткова сумна, наадварот не весела і гэтак далей, трэба нешта прыдумляць, вычварацца. Падаецца, што так. Вось, але па факце яно мусіць быць інакш, вось на мой погляд. Мусіць быць інакш. Як і ў ватафакі, ой, халера, я тут не падумаюся, як і ў ватафакі у адносінах, у ягоных меркаваннях, так і ў мяне з гэтай гульнёй. Нягледзячы на тое, што яна месцамі цяжкая, часам выглядае як невыносная ці занадта доўгая, але мы мусім усё зрабіць, мы мусім яе скончыць. Усе дасягненні атрымаць. Оля! Воўчына адрадзіўся, а мы толькі што шлі туды. Хаця гэта, магчыма, алені ёсць, але вось так здалёк выглядае як воўк. Вось, то гэта, там быў алень. Няхай сабе і цяжка, затое ёсць мэта, мы яе дасягнем. І гэта тычыцца не толькі Long Dark'у. Я вось так лічу, я вось так скажу.
Так, зараз я замалюю хату, што ў нас тут амаль вечар. Ну добра, калі вечар. То бок мы тут непадалёк ад сваёй хаціны гэтай базы знаходзімся. Так, усё, ўжо у нас цягавітасць пайшла на низ. Хата мізантропа, кажу філосаф. Так, давай мы гэтую хату замалюем так самым. Во. Як добра. Так, а вось гэтую рэч. Ці нам трэба пірс нейкі. Ля, там шафа ляжыць. Пойдзем яшчэ вось туды, на гэтую выспу, каля вады. Пірс нам трэба замалёўваць ці не? Так, а на клавіду мне пахую. Што мы тут забыліся ўзяць? Ваўчынае мяса. Так, хадзем паспрабуем шафу гэту абкрасці, бо я бачу, што я вынесла. Даволі далёка вынесла, хутчэй за ўсё яе можна будзе спакойна залутаць. Каб быў час у нас не на гэта, а можна было б нават распілаваць, ёсць адчуванне такое. Пустая. Халера на вас. Бля, і глядзіце, там таксама воўк бадзяецца. Бачыце чорную кропку? Усё паадраджалася. Вось гэты трусінны востраў маленечкі, яго трэба замалёўваць ці не? Нібы не. Так, усё, пайшлі далей. Нічога, нічога, я зараз буду ісці вось з гэтага вострава, я упалюю цябе. Ты там вый, не вый. Але свой лёс ты спаткаеш. Так, там вясло ляжыць, ці дошка нейкая. Во-во-во-во-во, цішэй, ветер падняўся. Нам літаральна трошки засталося, пачакай. Так, гэта што, дзве рыбіны? Яны тут аднавіліся адна пад адной. Вось так, 4 штукі скінем. Так, памятаю, што недзе будзе трэба замалёўваць нейкія хаціны рыбацкія, вось толькі якую. Трэба будзе паглядзець у гайдзе. О, мы тут не збіралі даўно нічога. Акунь. Бяровска. Ой, ты шо, ля, як нам падфарціла. Пусты. Капелюшек. Выдатна. Падаецца, мы рыбу падабіралі, правда ж? Ой, варта вось тут скінуць. Угу. Not sure I can carry much more. Вось, востраў рагатага зайца. Называецца на гэты востраў. Так, тут жа ж ёсць хата, правда? Во. Мне падабаецца, як тут замірае гэтая уні складовая.
Все, малюемся. Выдатненько. Машнінський, вітаночки, шановні. Як твоя справа, як твої плани на сьогодні? Що планується у тебе? Може, нешта погуляти збираєшся, ці попрацювати добренько? Четвер. Другая полова тижня. Найлепший момент. Так, я бачу, ось недзе там чорненькая. Доволі близько до мене. Так, мы что там? Добро, вертаемся, давайте вертаемся на нашу базу. Я хочу забить только волка. По дорозе, який у нас будет. Так, і одразу я погляжу еще. Як його? Голова два вуха. Погляжу яще на тое. Гэта рыба ж. Гэта рыба. На тое, якія месцы трэба будзе замаляваць, апроч таго, што мы ўжо зрабілі. Нагадаем, мы зрабілі пакуль што сваю вёску. Дамы вось гэтыя спаленыя разам з вагончыкам. Пераход той, гэтую выспу, вёску тую, гэтую выспу. Што стаіць паскуда, чакае мяне. Так, я пад цябе заўсёды працую. Вось яна што. Прыемненька. Добра, калі я не перашкаджаю. Так, вырве. Калі тут там вара, шановная. О, да рэчы. Тоталвары ты закидваеш на Машнінскага тоталвар, каб ён пагуляў? Так, пакуль што цёпла нам. Тут галоўнае, каб ён на нас не кінуўся, пакуль мы ўжо кінуўся. Нічога. Што ты равеш, гаўняшка? Як заўсёды, проста ў вока. Так, вось што я хацеў, выбачаюся. Выбачаюся, зараз я пагляжу толькі лакацыі. Так, гэта ў нас наверсе, гэта я ведаю, дзе таунсайт я зрабіў. Commuters Lament, гэта я не ведаю, што. Так, гэта пераход? Не. Оу, слухайце, дык я забыўся яшчэ одну лакацыю замаляваць. Так, вось гэта кепска. Пакуль што давайте сходзім туды, калі нам пашанцуе, нас не задзьмуе ветрам ніяк. Мы мусім там замалявацца, можа падбегчы крыху. Цягавітасці яшчэ шмат. Карацей, па гайдзе, каля вёскі, якую мы замалявалі, яшчэ лакацыя ёсць, якую варта замалёўваць. А я чамусьці не заўважыў, што там з'яўлялася гэты надпіс. Цікава. Пасля пацукоў ужо на 11 главе. Блять. Завіруха. Все, паварушваемся адразу. Без варыянтаў, трэба да хаты ісці. А што за пацукі, чакай? Нешта я не гэтае. А, Plague Tale, о, усё. Так, находились як валацугі, халеры, я
Вось там за гэтай вёскай забыўся нешта замаляваць. Прыйдзецца вяртацца. Давай, дзяўчына, ідзі. I'm starving. Сцішылася. Каб я ведаў загадзя. Можа пайсці, дазволіш, не? А, з іншага боку, чакай. Мы можам прайсці каля нашай хаты. Там рыбы да халеры. Вось, перагрызці рыбы. І туды схадзіць. Добра, што музычку сёння давезлі у гульню. Кіжуч. Давай. Плясі готова. По воде, ага, 10 грамм. Чекай, хотя б літку учапіць. Пайшлі ў гэтую вёску, і за ёй там мусіць быць нешта. Атрымліваецца, што недзе каля машыны яшчэ нейкая зона, якую трэба замалёўваць, але якая ў ёй каштоўнасць у гэтай зоне, я ніж не разумею. А я сабе учора замовіў Саша Філіпенка слон. Нарэшце я і да яго дабраўся. Ведзьмара скончыў чытаць апошнюю частку і хрышчэнне вагнём, якая была перакладзеная. Спадзяюся, Філіпенка мне спадабаецца, у адрозненне ад Бахарэвіча. Нешта мне Бахарэвіч не зайшоў. А я планую собаку Европы замовіць недзе. А вось я чытаў. Шчыра скажу, што вельмі суб'ектыўны твор. Просто, сучасны, так. Ён сапраўды вельмі сучасны твор, дзе мастацкая асоба выходзіць, я б сказаў нават не так. Не мастацкая асоба, а мастацкі позірк на падзеі, на тое, што адбываецца, на тое, што плануецца. Яно становіцца у цэнтры. Ведаеш, гэта трошкі не тая класіка, да якой я прызвычайны, да якой я, як гэта, addicted. Як гэта правільна патлумачыць. Прызвычайны не тое, каб прызвычайны, а аматарам якой я і з'яўляюся. Во, вось так. Карацей, вось наша вёска, недзе тут кажуць. Таксама штосьці замалёўваецца. І што? Я пакуль не бачу ніякага паведамлення, каб усплывала. Нема. І вось мы прыйшлі да машыны. І тут таксама нічога няма. Выбачаюся. Боль вандроўніка, вось яно што. Усё.
вось гэта. Трэба было замаляваць. Гэта недарэчна, на мой погляд, з боку нашых распрацоўшчыкаў гэтай гульні такое рабіць, калі нам трэба замаляваць у адным месцы адразу два месца. Па-першае, вось гэтую боль вандроўніка, вось, а па-другое, пераход у наступную лакацыю. Ну, выглядае не вельмі, як на мой погляд. Машнінскі, дарэчы, а што ты лічыш сам наконт Сабак Еўропы? Што ты чакаеш ад гэтага твору? Бо ён, курва, ён вельмі, я б сказаў, складаны. Ну і што, у твар зараз будзеш дзьмуць? Выдатна. Ну хаця б нам дазволілі замалявацца, гэта ўжо добра, а падчас завірухі мы тут пройдзем як-небудзь пад гарою, прыціснуўшыся. О, добра, я на краку направа перамясцілася, значыцца, мы спакойна будзем ісці па дарозе. Трошки ХП згубім, вядома, але не крытычна. Я некалькі разоў бачыў, і мне стала цікава, яе ўключылі ў свае спісы некалькі блогераў. Так, я таксама гэта ведаю. І цікава далі фідбэк, але я намагаюся нічога не ведаць пра творы гульні. Да таго, як пачну спажываць, таму нічога не скажу. Ну так, я, дарэчы, таксама шмат каго бачыў, асабліва вось мяне цікавіла тое, што Халезін увогуле лічыць гэты твор адным з лепшых за беларускіх твораў за мінулае стагоддзе. Вось гэта мяне купіла, я б так сказаў, але потым ужо я даведаўся, што і сам Халезін, і ягоны погляд, ён не надта мне пасуе, вось. Але гэта ўжо я высветліў пасля таго, як прачытаў Сабак Еўропы. Так. Пакрыху мерзнем ужо. Давай падбяжым. Так, ну яшчэ крыху, давай, дзеўчына, давай. Зараз будзем мокрыя, як цуцыкі. О, добра. Спіну як штурхае, глядзіце. Так, мы ўжо блізка. Пачаліся хаты, вось ён пасёлак з'явіўся. Вось яна машына. А вось і наша сховішча. Мы ў хаце. Wonder if I can drop any of this gear. Перажывеш, так.
Что у нас мокрое? Подкладка, все гэта добра. Так, шкада, у нас капелюш знішчаны. До нас прыплыў. Вось гэта скінуць. Это сюда занести. Так. Что у нас, до речі, по 6? Ну, выдатно. То, что мне треба, так. Капелюшек. Ён что, знішчены? Так, знішчены, шкода. І оп. І зараз ще буде ще один капелюшек під його. У шафу його нельга пхаць, бо ён знікне. Ці ў нейкую шуфлядку. Так. Больш-менш добра. Лася трэба, слухайце, неяк за сабе здабыць. На загадкавым возеры ласіная скура ёсць, каб адрамантаваць нашы мега з ласінай скуры. Туды папілі. Добра. Так. Ужо вечар амаль што. Як тут наша сушка? 68, 23, 55. Потым сходим туды ўжо. Так, ну што, мы лягаем спаць, ці што мы робім? Давайте. Спачатку вось так. Тыпу ноч прыйшла. Выдатна. Папілі вады. І на 7 гадзінак. Цікава, як гэтая дзеўчына сабе рэгулюе час, на які яна лягае спаць. Яна воду выпівае. Як гэта я памятаю, рабілі некаторыя. Типу, выпіваеш вады, ведаеш, колькі табе трэба выпіць вады, каб праз некаторы час устаць. Так, і 34 гадзінкі, ось я думаю. Давайте 3. Мало было. Так, пачакаем гадзіну. Яшчэ такая сабе раніца. Ось, можна кемарнуць, як гэта на паўвока заплюшчыць сябе вочы і пачакаць гэтую гадзінку яшчэ ў ложку. Ось так. Так, што па надвор'і? Паказвай давай, выдатнае надвор'е. Гэта вельмі добра, крыху ветру. О! Нейкія там 100 калорыяў, напэўна, пакінулі. 130 грамаў мяса. Так, выдатная. Мінус 14 толькі што. Так, спачатку мы зойдзем да хаты. Мы сытыя. Вады можна ўзяць літрык. Мне трэба зараз падрыхтавацца да паходу на той канец мапы. Адзінае толькі што на гэтым канцы яшчэ хачу паглядзець і што мне замаляваць. Вось, дарэчы, ага, Fishing Camp, гэта зразумела, што. Rabbit Island, так. Log Sort. Log Sort, ага, Log Sort я зразумеў, гэта я замаляваў ужо. Мизантроп ёсць. Што за гараж? Концерт гараж. Цікава. На адной лакацыі атрымліваецца 2 замалёўкі нам патрэбныя. Ну, давай паспрабуем. Так, Rabbit Grove. Так, это далёка там. Добра. Rockfall.
Гэта сюды, зразумела. Silent, што? Яшчэ раз, clearing. Гэта падымаючыся наверх недзе. Нейкі зуб нават ёсць тут. Цікава. Зуб гэта скала, раптам што. Так, гэта 3, зразумела, перахода. Train unloading, гэта перад пераходам, ага. І waterfront cottages. Усё, гэта я замаляваў. Так, з іншымі месцамі зразумела, што нам рабіць. А ў памяшканні нельга замалёўваць, кажа ён. Давай тады вось так зробім. Мы ж тут акурат каля сваёй хаты гэтай стаім. Я яшчэ вёску замалёўваў, калі быў там. Давай вось так зробім. Оп. На ўсялякі. І пасёлак мы замалявалі, і гэты. Дарэчы, цікава, чаму ў нас не знікла з мапы адзнака пра тое, што там нейкая схованка ё. Вось гэта цікава. Але схованку я знаходзіў. Так, усё, вада ё, ежа нам не патрэбная, мы ідзем проста ў паход. Таму трэба мець на ўвазе, што мы яе мусім сабе здабыць там, на той частцы мапы. Усё, пайшлі. А ўжо калі будзем вяртацца, мы пойдзем верхам. Праз вежу, праз уваходы ўсе. І пячору. Сабе гэтую замалюем. Ну, карацей. Спадзяюся, ўсё атрымаецца. Так, слухайте, неблагая температура, минус 10. Только что. Соника не бачу, каб нам распаліць вогнішча, ці... Здаецца, так не хопіць гэтага соника. Так, яшчэ трэба гару замаляваць, я там ніку бачу. Зуб завецца. Вугалінка, добра. Можна? Не, не можна. В такім випадку ходім. У машині колькі? Мінус 5. Того, калі было уживаць свой гэты спальны мяшок, то можна грацца. Дзяўчына мерзне. Магчыма, мне пачулася, нібы злева заскуголіў воўк, але... Це можа быць. Так, хадзем у хату, зараз паграемся у вагончык гэты. А можна, дарэчы, і ў печору. Бліжэй сюды.
Ось так. Давай. Вочки наши адаптуй. Оп. Пайшлі далей. Наступны прыпынак наш гэта будзе рыбацкая вёска. Так, там на рыбацкай вёсцы трэба 2 кропкі замаляваць. Гэта вось скала, яка завецца зуб. І непасрэдна самую вёску. Што гэта, чакайце, гэта ў нас тохкаюць курапаткі? У мяне тут курапаткі? Не ведаў. Так, на гэтай частцы мапы... А вось і зуб гэткі. Ўжо бачу. Як тут у нас бяспечна. На гэтай частцы мапы мы ўжо даўно не былі. Таму тут могуць быць і ваўкі. Вядома, мядзведзі мусяць быць. О, знойдзена новае месца. Зуб. Замалявалі. Так, масток абвалены. Так, дзёўчына, канчай скуголіць. Ці варта нам заваліць аленям? Вось гэта пытанне. Во, 2 ваўкі. Бачу, вось там яны тусуюцца. Так, дзяўчынка, ну ты куды? Ну куды ты, куды ты? Так, у такім надвор'і я не распалюся. Так, а тыя хлопцы, гэта добра, што яны ёсць, слухайце. 4 кілаграмы. 6:21 хвіліну. Выразаць ён будзем. Гэта простая і добра, што яны там ёсць, што я іх завалю. Зараз возьму гэтых 6 кілограм мяса і зацягню ў вёску. Але чамусьці яна мне нагадвае шэраг ваўкоў. Раз, два, тры. 3 ваўкі пакуль што бачу. О, пашлі на пах. Так, вось тут. Вось тут наша будзе невялічкая база. Так, вось наша вёска. Як вы там, хлопцы? Ідуць сюды, добра.
Так, гэтыя домікі, хацінкі я залутаў уже даўно. Oh, so cold. Так. Ось так. Давай грацца. Так. Где там наши ваўкі? Ще за все пайшлі назад, добра. Замалявалі хаты. А не, во, бадзяюцца, вось яны. Так, выдатна. Што па часе? Сярэдзіна дня, у нас яшчэ цягавітасці шмат. Мы раптам што сабе прыгатуем. Але толькі што хутчэй за ўсё прыйдзецца скарыстацца ў нас запалкаю, каб распаліцца сёння. Лутаў. Так, добра, вёску замалявалі? Замалявалі. Цяпер нам трэба ісці вось у гэты бок, можна і тут падняцца, але мне трэба будзе ісці да самага канца, там, дзе ў нас завалена ўсё. Ось тут ці то абрынуты мост, ці неяк так завецца гэтае месца. А вось і мішка. А вось і мішка, дарэчы. Мішка выйшаў на паляванне, далёка адышоў, дарэчы. ВРВ, што па часе, першая гадзіна працы, я ўжо заебаўся. Спачуваю табе, ВРВ. Мішка па моры, бачыце, бадзяецца. Засумаваў па гэтым шуме. Нічога. Так, вось каб быў, дарэчы, Соніка, я б зараз распалю проста вогнішча сабе, да і упаляваў бы яго. А так, маюся абысці. Вось, нам туды трэба. Там дзве лакацыі, якія трэба замаляваць. О, алень тут, выдатна. Іх тут, глядзіце, якая зграя. Ось каб тут яшчэ механіка была, слухайце, калі шмат аленяў, яны маглі як кенгуру табе звездзюлей навешаць, але было б смешна. Як бачу бярозку, якую можна запілаваць сабе, гэта добра. Так, дзе тут гэты завал? Ці абвал, як ён будзе звацца? Рокфол. Камняпад. Даволі рытарычна. Вось камняпад. Выдатна. Шкада, што Соніка не ўзнікла. Так, ну за 25 хвілін мядзведь не мусіў пайсці блізка. Трэба зараз падняцца да машыны, агледзецца. Бо калі мядзведь прайшоў зноўку пад мастом туды налева, то нам лепш яму ў спіну утрыкнуць. Каб ён на нас адрэагаваў і сюды збег, і мы яму тады праміж вачэй бы яшчэ прапісалі. Мішандр, ты дзе? Вось ён, добра. Всё, калі ён там, значыцца, мы тут можам спакойна сабе ісці.
А, спакойна ісці. Котка. У гэтай мясцовасці была пума. Колькі у мяне стрэл? Акурат такі 8. Восемь стрэл. Каб яшчэ ёй на кіпцюр не патрапіць, слухайце. Так, 3 падпісантаў мне артыкул прынес. Добра. Віншую. Першыя гэтыя пайшлі. Фідбэкі ад публікацыі. То можа яшчэ будуць, хто ж яго ведае, правда, не? Гэта мы тут сметнік зладзілі. Так, я памятаю, мы тут уначы бадзяліся плюс-мінус. Вось пячора, у якой нараджаецца гэты мядзведзь. Косткі валяюцца і ўсё такое. Недзе тут непадалёк ад яго мусіць быць кемпінг. Стаяць сталы, лавы і ўсё такое. Что там было? Подалося. Так, где ж тут гэтыя столы і лавы? Бачу разбураную хату. Гэта што? Так, усё. Некие трусы бодяются. Так, бляха, где? Тоже новость тут мусить быть плюс-минус. О, дякую за фоллоу. Дякую за фоллоу, інфех. Вельмі рада бачыць род фолловераў. Так, все, драўніны хопіць уже збіраць, падаецца, у нас гэтых галінак. Можна с ракаю жерці. Так. Вітанечкі табе таксама. Новы глядач, гэта заўсёды прыемна. Як знайшоў, як натрапіў? Адкуль узяўся? Распавядай давай пра сябе хоць што-небудзь. Без персанальнай інфармацыі, калі ласка. Пашпартныя дадзеныя мне не патрэбныя. Так, ну халера ясная, ты дзе? Мы ўжо хаціну гэтага паскудніка знайшлі. Так, тут нейкая брама, слухайце. А, во, уваход. Бля, воўчына ідзе. І што мы тут? А, вось ён кемпінг. Ага. Я прысяду з вашага дазволу і замалююся. Так,
Выдатна. Тут галінкі, галінкі, галінкі. Яшчэ заплечнік я бачу. І скрыня ёсць нават. Так, чакайце. Літаральна хвілінку я хочу паглядзець. Я ўсё там... Знайшоў. Так, гэта я знайшоў. Гэта я знайшоў. Гэта можна выдаліць. Silent Clearing гэта наперадзе яшчэ. Rockfall я знайшоў. Так, Rabbit Groove. А Rabbit Groove гэта хаціна. Угу. Калі я добра памятаю. Хаціна у нас наверсе знаходзіцца. О, бачыце, там яны лётаюць. Так, давайте гэтае забяром. Няма чаго то гэта пакідаць. Бо гэтая частка мапы, яна патрэбна менавіта толькі для дасягнення. Тут нічога няма і па луце. Можна, вядома, мядзедзя заваліць заради скуры. Та перажывеш, дзяўчына, не скуголь. Во, яна хацінка, бачыце там. Так, ведаеце, што добра? Ага, вось не гэтае добра. Не гэтае добра. Так. Ці я ад яго адарвуся? Музыка змянілася? Не, не змянілася. Гэта ўсё яшчэ напружаная музыка. За каменьчыкам раве. Тут рэльеф вельмі нязручны. Я праз гэта не хачу яго атакаваць. Бо ён зараз будзе стрэфіцца, будзе мяне атакаваць і... ну, зачэпіць сваімі ікламі 100%. Я да яго не ўцяку. А зараз, калі я схаваюся у хаце ад яго, тут і трусы маюцца. Яны адцягнуць ягоную увагу. Вось. Так. Мы тут былі, падаецца ж. Все залуталі. Так, бачыце, пуста, пуста, пуста. Нічога няма. Мы нічога не знайшлі. Так. Добра, замалёўваемся. Выдатна. Так, а што далей? Галоўнае пытанне. Далей нам, мне падаецца, лепей павярнуцца сюды, у стаянку рыбакоў. Так, а ты што знік? Трусы зніклі і ваўчына знікла. Цікавыя паводзіны. Так, чаму я вырашыў туды ісці? Та ўсё проста. Там у нас ёсць прыпасы мяса. Мы сябе іх можам пасмажыць. І на наступны дзень, раніцаю, мы пойдзем уверх. Да пераходу, да вагонаў, вось, і да вежы назіральнай. І мне падаецца, гэта будзе выдатна. Так, шкада толькі, што мы не скарыстаемся якія божахна лінзою.
Так, і што вельмі прыемна, коткі не чую. Або калі каго раптам сустрэнем, то толькі вось ваўкоў. Адпаведна, там каля моста мядзведзі яшчэ. Наши сляды. Так, хотим напарим воды, напарим воды, насмажим мясо 6 кілаў, і нам дастаткова гэтага будзе, каб нават калі заўтра будзе завіруха яшчэ, каб пратрымацца. Шо, Михалыч, ты сюда не пайшоў? Спадзяюся, што не. О, пухнатая дубка. Вось, ён усё ж таки. Калі мы выйшлі з хаты, ён тут адрадзіўся і пайшоў туды. Разумела. Тут, дарэчы, можна было б яго паляваць вось адсюль. Залезці, стрэліць у спіну, а потым чакаць, калі ён здолее забегчы на дрэва, паліваючы яго стрэламі адтуль. Так, ён нібы у мой бок накіраваўся, бо я чую тупат. Угу. Ідзеш пацырыць. Турыст. Тут турысты, авантурысты. Усё прыемна, усё карысна. Хто спяваў гэтую песню, га? А ну, чатик. Правільны адказ, то ведаем. Так, абышлі, спадзяюся. Ён-то па скарочаным шляху пайшоў. Во, дзе? Медвяжаціна. Крамбамбуля, правильно, Лёха. Яны самыя. Арт-праект Лявона Вольскага і Міхалка. Сергея Міхалка, вось так лепей. Дядька Сярожа. Так, ваўкі пабеглі па сваіх справах. Мы таксама. Бай-бай. Кубусь пухатек. Ой, так, ну што, придется скарыстаць запалачку. Але што паробіш? Але што паробіш? Запалачку дык запалачку, не вельмі прыемна, але... Выйсця няма. Ужо ўсё, калорый. Ледзь хапаем. Медведзя спужаўся. Дык няма чым біць, разумееш? Ён далёка ад хаты, то бок, калі яго забіваць, выкарыстоўваючы запалку і распальваючы вогнішча, я яго сюды буду цягаць да раніцы самай. Разумееш? Погода прыйшла. А што, калі атрымаецца зараз распаліць вогнішча без запалкі? Ась? Стаянка рыбакоў. Стаянка рыбакоў. Так, дзе б нам тут вогнішча распаліць? Каля хаты нашай. Ты бачыў, Лёха?
Сонца дастаткова было, каб мы распаліліся. І нам просто гульня падгуляла. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, та ты шо? Калі такое было? Схавай ты лук, псіхованая. I'm not sure I can carry much more. По 40 хвилинов. Ох, выдатно. Так, ваўкі вось там трое. Стаіць. Ці яны шэрыя? Ну, ёсць такое ражанае, што яны шэрыя. Ой, олень далёка. А ну-ка сюды, ваўчыны. Один, другі, трэці. А ну за мной. Пшт. Давай. Я тут. Я тут. Давай, гау-гау. Малайчына, першы пайшоў. Давай, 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 давай. У мяне там, бачыш, смажыцца ўжо адзін. Не воўк, але ж алень. Так і ты не воўк, мабыць, я тебе заб'ю, будзеш аленем таксама. Давай, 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 ближэй. Я тебе тут почакаю. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, стрейфимся, стрейфимся, хоп-хоп-хоп. Дзяўчына, чакай, вось ідзе, твой сняданак. Яшчэ раз у вока. Ха-ха-ха-ха. Ну, зараз мы будзем яго разрабляць, збіраць, карацей. Як мы тут? Колькі у нас хвілінак засталася? 18. Паладзін, вітанкі. Вітанкі, шаноўны, як твоя справа? Што цікавага адбылося ўчора ўвечары? Так, мы сюды дадаем. Я толькі спадзяюся, што нам не сапсуе нічога надвор'я. Бо я бачу, ўжо нейкі ветрык з'яўляецца. Ну, нічога, мы два кавалашкі, прынамсі, сабе насмажым. Так. Вось сабе 4 гэтых. І дзербанем. Кілаграмы. Нічога цікавага. Та ёпта мать. I wonder if I can drop any of this gear. Эй, пс, ёлупы. Сюды ходи. Няўжо ад мяне не смярдзіць вам? Давай, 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 давай. Ля, як далёка. Як далёка прыходзіцца за імі ісці. Ну. Адзін павярнуўся. Так, нібы ідзе. І другі павярнуўся, нібы ідзе. Вось так. Так. Калі там тот. 110 стрымаў. Уша, людзі. Вось гэта вы, хлопцы, даеце. Чаду. Так, ну што, сунуцца яны паціху патроху. О! Рыкнуў ужо. Я, вядома, зараз кепска раблю. Бо я яго сюды падпускаю. Ён зараз можа накінуцца. Так, ты. Ходи сюды. Ты мне не падабаешься. Я тебя просто хочу забить. Давай. Чуешь ты, ваўчына? Бля, які упарты. Ідзе. Давай. Пайшоў. У пекла. Все, смецце, аб цябе толькі ногі.
выцер. Так, адразу пасля бесіджа. Бесіджа я не ведаю, што гэта такое, паладзін. Гэта бесідж сёння. Это нешта на гэтым, на машнінскам. Так, ветру ж не было. О, я уже спужаўся, што можа быць. Бесідж. Не, ну тут, ведаеш, тут вось, калі вось гэта напісаў, адразу стало ўсё зразумела. Вось адразу. Просто ніякіх пытанняў. Я не ведаю, што такое бесідж. Я ведаю, Кім Бесінгер. Не асабіста, але у твар распазнаю. Гульня пра пабудову дзіўных агрэгатаў з гаўна... О, божух, ну. А я чамусьці не заспеў цябе гэтую гульню. Так. Сюды давай, яшчэ гэтага ваўка мы палушчым. Паглядзі цікава, я сёння буду стрыміць увечары. Ну я тут, калі ўвечары, то я пагляджу. Дарэчы, сёння вечар вольны. Калі раптам там яшчэ і Зміцер закіне на чарговы файл Ведзьмара на пераклад, то гэта ўвогуле будзе цудоўна. Я буду сядзець перакладаць. А вось, і глядзець вашыя стрымы. Так, усё. Рыхтуемся. Што па вадзе ў нас? Там 1,5 літрыкі трэба вады паставіць будзе сабе. Так, 11 хвілін. Sure I can carry much more. Давай мы сабе зробім. О, паўночнае ззянне. Чуеце, там яно такое трэньк? Угу. Менавіта. Так, раз, два, три, 4, 5 кіляў. Выдатна. Ну, ўсё. Задзьмула, правда? Задзьмула. 5 кілаграмаў ёсць. Дзякуй Богу, што ваду паставіў зараз, бо я думаў сабе, можа, не варта. Выявілася, што менавіта зараз і варта было. Ну што ж, бывае. Такое здараецца. Папілі. Давай лягаць спаць. Так, амаль выспаліся. І што, раніца? Сер'ёзна? Яшчэ ноч. Яшчэ ноч, таму мы гадзінку пачакаем. А потым ляжам на 2 гадзінкі паспаць. О, прышпільна. Раніца можна лічыць. Сёння вы можете прачытаць артыкул па Белтяжмаш і па Кагулі. Усім раю прачытаць. Гэта вядома. Так, што мы там? Давай ваўчынае мяса сабе закінем. Крыху аленяга. Ля, слухайце, і цёпла яшчэ. А, гэта я так, вядома, ну так, 10 градусаў. Не так ужо і цёпла, але нармалёва, пайшлі. А у нас на шляху на нашым будзе 2 кропачкі, якія трэба будзе замаляваць. Так, там будзе яшчэ у нас вагончык, у які можна будзе адпачыць. Добра. Ну, у сэнсе адпачыць, у сэнсе таго, што каб сагрэцца, бо зараз
З гэтай тэмпературы не надта добра ісці. Паходню не запаліць, бо нема сонейка яшчэ. УРБ праз VPN. Так, Фэй, вітанкі. Дзед, буду чакаць твой фідбэк. Давай уже завтра буду Ведьмара стрыміць. Я яго пачытаю пасля стрыму, добра? Так. Добра, так. О, сонейка паўстае, глядзіце, які світанак ружовы. Ох ты, які краявід. Намалявалі, дык намалявалі. А шо Лойка свае медыятолкі па-расейску вядзе? Ой, слухайце, наконт гэтага я ўвогуле не разумею Лойку. Яна у лепшых гэтых прапагандысцкіх матывацыях кажа, што ну так зручней. І ўсё. І ніякіх пытанняў увогуле. Чаму, ад чаго, на што? New day is dawning. Ой, я прыгажаюсь, бажана. Вы гэта бачыце, ля, колькі адценняў ружовага, каляровага, усялякага, гарбузовага. Як там любяць казаць чамусьці на польскі манер, мне не вельмі падабаецца, памаранчавага. Вось. О, ліловыя, бэзавыя колеры. Як я гэта і люблю і ухваляю. Так, белмем маш. Не, так няма пытання, можна дубляваць тэкст на іншыя мовы. Чаму не дзяржаўны? Зноўку з гэтым мемам. Нарэшце не благім. Асабліва, калі самі украінцы яго пушаць паўсюль. Пайшлі нам наверх. Так, слухайце, а чаму гэта ў нас надвага 250 граммаў чаго? Што я такога ўзяў? 2 кіля цягаю з сабой гэтага рагозу. Ты паглядзі, і вады кілаграм яшчэ запнуў, падаецца. Яно праз гэтае. Добра, ідзем. Там, дарэчы, мусіць ужо аднавіцца таксама ваўчына на тым шляху. Трэба будзе яму стралу паміж вачэй прасунуць. Так, калі мы паспяваем ужо амаль што ўсё прайсці, замаляваць, а я мяркую да канца стрыму у нас атрымаецца гэтае зрабіць, то мы яшчэ сабе стрэлы наробім, бо ў мяне засталося колькі стрэл? 7. Добра, 7, не 6, 7. Гэта мяне задавальняем. Так, я просто раней ніколі не чытаў план Б, таму і пытаю, мо там ёсць артыкулы беларускаю. І я не чытаў, дарэчы, не адсочваю за імі. Трошачкі мяне хвалюе хуткасць ветру, якая падымаецца. Каб тут не выявілася нейкай праблемы зараз. Мы-то схаваемся ў вагончыку, каб сагрэцца, але на замалёўку гэта пазітыўна не будзе ўплываць, гэта фактычна.
Вось, аж на 3 стрэлкі ўніз адразу пайшло, як толькі вецер пацягнуўся. Так. А мне ж пасля вось гэтага месца трэба яшчэ патрапіць туды, на той бок. Вось гэта пытаннечка. Just feel numb. Так, ваўка не бачу. Добра. Значыцца, нейкі час яшчэ ў нас ёсць тут. Die if I don't warm up soon. Так. Ну што, толькі не спаць, пачакаць. Гэтым разам даўжэй усё ўзяла. Ну што там, я спадзяюся, завірухі не маці ёсць? Завірухі пакуль няма, але вецер такі непрыязны. Так, вось тут можа быць яшчэ гэтая шэрая паскуда. Ага. Добра. Так, падымаемся. Халера, ясна, ты паглядзі. Тэмпературу як вызьмувае. Хвіліна часу і ўсё, да пабачэння, чвэрці няма. Будзе бяда. Адзінае, што добра, гэта тое, што святлее. Калі святлее, гэта азначае, што завірухі, мабыць, не будзе. А яшчэ гэта азначае, што, мабыць, і сонейка можа з'явіцца, і мы сабе... Так, сонейка ёсць, і мы сабе зможам распаліць вогнішча. Менавіта так і зробім. Выдатна. Усё, і вецер сціх, шыкоўна. Дзякуй, велічэзна гульня. Поставим себе водицы, литрик нейкі. Вось. Распалим вогнішча, можа гарбаткі нават навернем, паходню потым возьмем там. Чаму паходня нам патрэбная, гэта 100%, потому што мы пойдзем па шляху медвежым. Вось, і нам было б вельмі добра, каб яго захаваць. Так, вось тут першая замалёўка ў нас. Вось яна, так, платформа. Сюды. Так. Да рэчы, фэйтак, сапраўды, яна ж дзяржаўная. Можа, не нацыянальная, вось гэта вось вялікая розніца. Так, і мы вось так робім, і вось так ставім. Вось выбраць літрык. Оп. Бачыце, тут мы яшчэ дадамо. Вось так. Зараз я бахну вады. І мы замалюем гэтую вось лакацыю. Вось. І нам трэба будзе яшчэ... Так, у мяне ёсць? Ёсць. Давай мы бярозавы кары бахнем, каб было нам цяплей.
до закипання 15 хвилин тільки. А мяне не буде 25. Ну давай, треба поспішатися. Бо мне зараз треба пераход замаляваць. Галоўнае, каб не выкіпела вода там. Расійская агентура, атрымліваецца. Лоббіст. Тиша и спокой. Сюди, сюди, сюди. Так, ну вось тут можна ўжо замалёўвацца, мне падаецца. Можна я вось так, каб захаваць вогнішча. Ну не вогнішча, а паходню. І пераход мусіць захавацца. Йо, так. Другая кропачка маецца. Хадзім. Там вадзіца наша павінна ўжо быць. Эта агентура, якую саджаць у ШИЗа КДБ. Балаболы. Ведаеце, што б я хацеў зараз? Я б, напэўна, закіну яшчэ вугалёчак і нараблю сабе паходня, бо у нас шлях даволі вялікі. Лакацый даволі шмат. Нам трэба будзе замалёўвацца, падаецца, 3 ці 4 замалёўкі у нас будзе яшчэ тут на гэтай верхатуры. Плюс-мінус нешта такое. Так, вогнішча гарыць. Вода, спадзяюся, маецца. Не знікла. О, выдатна. 19 хвілін засталося. І добра, давай у такім выпадку возьмем ды пойдзем. Для конспирации. Треба позбирать пару галинок, бо у меня зараз у кишені 4 походні застались. И одна галинка. Мы распалить вогнище распалим, закинем туди вуголечок. Наробим себе походню, коли гэта будет трэба. А ось так з походні вельмі добра шпацараваць, тому что у нас температура пайшла ў плюс. Не толькі дзякуючы тому, что мы гарбаты попілі. Зенон Станиславович, гэта вы. Так, ці я памыляюся, ці каля гэтага блакітнага вагончыка сцежкі не было. Была, не была. Гэта так, позбирать, каб было што распаліць. Так, і вось гэты шлях налево.
Там хатины были, падаецца, правда? Так, ёсць хатинка одна. Цікава, яна замалёўваецца ці не? Не, замалёўваць яе не трэба. Wonder if I can drop any of this gear. Так, ці мы можам пераскочыць адразу на наш сцежку, на нашу сцежку, якая вядзе да нашага гэтага. Не пераскочылі. Сука. Ну, дзяўчына, ну ёб твою налево. Все, ходим. Так, придется амаль донизу ісці, падымацца потым да шахты. І здаецца, шахта гэта будзе першая наша кропка, потым вежа другая кропка. І унізе там будзе яшчэ гэта зацішак. Сюди. Можна і сюди було пайсці, тому що ми у той зацішак потрапимо по гэтым шляху. Але спочатку шахта. This pack is getting kind of heavy. Так, фінал у нас мусіць быць у нашай гэтым на напалёўнай станцыі. Адпаведна, ежу мы ўжо там будзем есці. Я бачу, у нас ужо калорый не хапае. Так. Ссыся. Галоўнае, каб ты не кінуўся зараз на мяне, калі ты тут бадзяешся сам. Цыклівая паскуда. Добра, паляцеў. Так, тут вогнішча маецца. Давай.
Як там походня? Добре, ще походить. Замальовка. Да, закинутая шахта, видатна. I'm not sure I can carry much more. Калера апошні такі уже стіпли. Так. Не єгли. Нічого. Так, наступний припинок вежа. Нам треба замаляватися на вежі будем. Дзе гэты гаўняк пабег далёка ці не? Что ты? А, гэркаеш? Давай. Пыш. Носом своим свидрую это снег. Наметы. Недзе там носится яшчэ каля мяне. Все, пайшлі. Так, тут недалёка быў, падаецца ж гэты вежа гэтая. Зараз мы там распалім вогнішча, на ёю замалюемся і пусцімся ўніз. Наколькі я памятаю, там, дзе трусы ў нас бадзяюцца, вось мне туды трэба спускацца. Нават, мне падаецца, будзе сэнс ад таго, што мы па тросе спусцімся. У нас зараз палова сцягавітасці. Мяркую, што нам будзе дастаткова дзеля таго, каб спусціцца. Ну, раптам, калі не, то знойдзем шлях пешкі. Бо не хочется выкидать со своих кишеняў ні дровы, нічога. Заради таго, каб потрапіць да хат. Так, наша вежа. Вось гэта галіна ляжыць, паглядзі. Просто рубаць паўдні, напэўна. А хто у нас тут бадзяю валяецца? Закинутый назиральный пункт. Так, только я памятаю, что нам не этот раз потребно. Інше. Где двери? Так, распаливаем. Come on, little fire. Come on. Достатково. А, гэта над тобой не лётаюць. Кромкатши паскудныя. Так, ось тут станем, тут будзе цёпла нам, правда? Правда. Ёсць закінуты пункт. Не буду падбіраць гэтае смецце. Сюды хадзім. Так, нейкі ветер. Тут галоўнае, каб ён нам не перашкодзіў. Туды, калі будзем па тросе спускацца. Так, сюды і направо.
У жываце ўжо брукоча. Дзяўчына есці хоча, бо 2 кілаграма раніцаю мяса з'ела, ўсё, ўжо вячэру трэба накрываць, рабіць. Што падаецца, вось тут зверху можна ўбачыць, ці ёсць мядзведзь на гэтым шляху. Так, як там кажуць, шырокую на шырокую. Дык і мы так пойдзем. Ага, стаіць Міхалыч. Бачце? Сустракае нас такі. Ну давай, давай, падыходзь. Так, трусиная полянка нейкая. Болеспаталяльная трава будзе ўжыць. Праз тое, што ў нас болька. Што мы нагу падвярнулі. Так, нічога. Яна ў нас ёсць. Нам трэба толькі будзе тут спусціцца. Тут жа спускацца, наколькі я памятаю. Ну, нібы так, таму што ось туды налева і нам трэба будзе замалёўвацца. Так, больку выкарысталі. Сюды, вось гэта вядома. О! Шаповна, проста мінус паскудны гэты пафакел, паходню. І ўсё, у нас всё добра. Спокойно спускаемся. Хабана, мы ўнізе. А мядзведь хай лапу смокча. Так, усё, вось наш вагончык. Вось тут, мабыць, гэтая зона, якую трэба апошнюю мне замаляваць. Адзінае, што вядома, я ваўчына. Ну вот адкуль ты і навошта тут, ага? Які ты незручны. Гау-гау. А давай, слухай, я тебе заб'ю. Чаму б так? Ты мне не падабаешься, я табе не падабаюся, правда? Узаемна. А вось і ціхая паляна. Так, гэта вандалізм нейкі, шчыра кажучы, але можна вось так зрабіць. Закінем зараз сабе дзве паходні, ой, дзве палкі. Сюды і, адпаведна, ось так вось. О, 33 хвілінкі. І замалюемся. Вось яна, ціхая паляна. Так, па сутнасці мы ўсе важныя месцы замалявалі. Я хачу толькі спраўдзіць па спісе. Па спісе гэта ўсё спраўдзіць. Coastal Highway, добра. Закінутая вежа.
толькі што каля мядзведзя замаляваліся. Таунсайд замалявалі. Кам'ютерс ламент. Гэта ў нас пераход. Так, гэта тое, за што я вяртаўся пазаўчора. Лагер рыбакоў. Так, замалявалі. Гэта ў нас трусіны востраў. Замалявалі. Сартоўка логаў. Даецца замалёвана. Мізантропа. Замалявалі, адпаведна, Квонсет гараж. Так, Рэббіт Гроув. Гэта так, мы выходзілі, Рокфол так, Сталін Клірен толькі што, тут так. 3 пераходныя кропкі. І, чакайце, 3 пераходныя кропкі. 1, 2 і 3. Ага. 3 пераходныя кропкі мы замалявалі. І вот train unloading. Гэта, вядома, мы толькі што зрабілі, так. Вось. І waterfront коттеджы. Гэта... Усё. Гэта тое, дзе мы малявалі, падумаўшы, што там не трэба рабіць каля машыны замалёўку. Па сутнасці ўсё. Атрымліваецца 6, 9... 12, 15, 18 кропок. Пошалеть. Пойдем сюда. 18 кропок мы замалевали. Повертаемся до хат, ядзім, і я гляжу, у нас 12:02, адпаведна зараз зоймемся нарыхтоўкай нашага рыштунку, адпаведна стрэламі. Нам трэба сабе зрабіць, паглядзець, колькі у нас ёсць, падаецца 7, але адная будзе коцаная моцна. Падумаць яшчэ наконт наступнага лука. Бо у нас, наколькі я памятаю, яшчэ на мінулым стрымы лук быў 65 ці колькі адсоткаў. І мы тут зараз добра так пастралялі ваўкоў, аленяў. Ён будзе каля 50, падаецца. Трэба мець пад рукой наступны. Бо калі лясне, і мы выявімся без зброі, ну то будзе цяжка. Своей братвой пужаешь, агентурка? Паўсюль вораги, паўсюль просто. Стрымер вораг, гледачы вораг. Шалец просто вы. Уявляеце, у якім цікавым свеце мы живем? Ось так. Дзяўчына паела, ёй зараз добра, ляснях пайшоў у нас. Давай, хаваемся ў хату. Я думаю, нам не трэба, у нас вода, ежа, нічога распальваць. Не варта так. Сюды 8, толькі 8 галінак прынеслі да хаты. А вось гэтае шасце не аддам, ведаеце? Так, я памятаю. Зразалі. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Добра. Усё не ўлазіць? Ну, мне стрэлы ж патрэбна. Патрэбна 92. Значыцца, будзем працаваць. Так, збіраем гэтае лайно. Ну,
30 нормальова. Я ж кажу, во, 19% яна зламаецца пасля наступнага стрэлу, 50. Алера, во, гэта галава, бляха. Аналітыка, ёпта мать. Так, вырваем, зараз пагляжу тут. Покажу, хто дзе агентура. Так, давайте вось так зробім. Дрэўка. Толькі ці адное мне патрэбна. Я лепш дзве. У мяне ёсць задума. У мяне ёсць задума. Каб схадзіць на тыя небяспечныя зоны, дзе ў нас ёсць... Як яны завуцца, халеры іх бяры? Пумы. Во. Дарэчы, трэба разабраць дзве. А на іх трэба на кожную мінімум 8 стрэлаў. Таму трэба мець на ўвазе. Аддаць ім піздзюлей, нам не толькі лук трэба, нам яшчэ і стрэлы трэба так. Будзе 6, адпаведна 12, гэта 13, якая зламаецца. Усё, так. Перадавай усе. Давай, усё. Вырабляем. Так, чырвоныя інструменты, каля ласачка. Па 2 стрэлы, давай, запар. Агентура. Так. Выпіць вады не трэба. Зараз будзе ноч, прыйдзецца спаць лягаць. Ці, можа, ты яшчэ дазволіш мне зрабіць? Дазволіла. Уся. Алера на тебе. Я ўжо узрадваўся. Давай. Спаць дык спаць. Што паробіш? Аксель. Лёха, амаль атрымалася. Амаль так, як гэта робіць шэры бот. У нас... божахна, карыяс. Шалець. Гэта мы... ну так, мы ўжо даўно, мабыць, тыдзень жаром гэтую ежу. Ну, ў сэнсе, медвежае мяса. Хаця з іншага боку чакаць, я менавіта учора еў гэтую рыбу. Цікава. Цікава, што ў мяне тут. Так, давай. Колькі яшчэ спаць? 4 гадзінкі. Колькі я разумею, у такіх умовах нам не дазволяць зрабіць, правда? Не дазволяць. Дазволяць. Хаця яшчэ было цёмна. Вось такія справы. Так, мы скончылі рабіць 6 стрэл, правда? Давай мы гэта ўсё перакінем. Дрэўцаў няма, ўсё, 12 ёсць, 13 стрела гэткая. Чакай. Інструменты сюды. Так, гэта добра. 54. Хай будзе. Хай будзе. Так, трэба ножа нам яшчэ загастрыць, правда? Дзе? 44, бачыце? Трэба зрабіць, каб было хаця б 50. 49, вось яшчэ раз будзе 50. Добра, я задаволены гэтым. 54. Лук. Лук нам трэба яшчэ зрабіць. Та чакай ты, божахнах, з кожнага разу проста. Не можа ён прайсці міма, адразу чапляецца за гэты самародак. Давай его сюды адкладу. Ці лепш во, вось сюды пакласці. Як тут наша гэтая справа? Нешта я не разумею. Чакайце, сыры.
Я штосьці не так зрабіў, ці што? Чаму яно 3, 8, 9, 10? Што за нах? Халера, я думаю, яно будзе засольвацца, а яно там псуецца. Спадзяюся, што натуральна яна не сапсуецца, а ўсё ж такі пераўтворацца на тое, што я чакаю. 49% шалець. Якія кепскія вантробы. Ашалець. Так, што у нас тут? Дзве павязкі. Так, а смецце я куды скідаю тут? Смецце недзе тут было, я памятаю. Не тоем. Давай униз. Так. Не падабаецца. Мне гэта не падабаецца. Я не люблю. Можна ўзяць адзін. Так. Мы можам зрабіць з табой лук. Ён можа рабіць яго толькі з гэтым, я падумаў, што інструментамі. Так, давай 3 гадзіны. Так, все 2 гадзіны. И у нас есть новый лук, правильно? Так, у нас есть новый лук, выдатно. Я б хацеў яго, мабыць, сюды пакуль пакласці. Так, добра, вантробы якія-небудзь нам не патрэбныя, гэта мы сюды скідаем. Вось я памятаю, што мы мяса ваўчынае мы просто запихнули. І оно пераўтварылася. А рыба чаму не пераўтвараецца? Не, ну хлопцы неяк рыбу-то ўсё ж таки робяць. Я не думаю, што тут нейкая памылка была. Мабыць, толькі штосьці я не то і раблю. Бля, які шэл. Гэта ж іншы выраз тут. F павінен быць. Дядька Максим, у тебя на Твиче вирус? Что? Паладин вирус? Треба забанить, кажешь? Дай проглядеть. You shall not power here. You have no power here, отрымливается. Но сутность тая, что хером я тут господар. А паладзін, мабыць, там недзе гартае гэтай інструкцыі па боту шэрому. Каманды выкарыстоўвае. Так, хлопцы, чакайце. Здзекуецца. Здзекуецца. Так, ну паколькі мы тут чакаем гэтае мяса, а у нас мяса няма. Што мы можам зрабіць у такім выпадку? Ябаць, якое надвор'е. Што? Пайшлі рыбаліць. У нас нам трэба будзе гэтыя яшчэ літр, 1,5 нават літры. 1,5 літры. Як яго? Алей. Ля, ён зноў аднавіўся. То што ты будзеш рабіць з гэтым ваўком?
Пойдем будем ловить рыбу. Кольки насмажем, тут до конца стрыму стольки насмажем уже. Сырое мясо мне там патрэбнае будзе. Але я пагляжу, што з гэтым будзе куфрам. Пакуль што так. Хадзі сюды, ваўчына. Ён ад мяне адыходзіць, так? Хваста падціснуў і пайшоў. Бэдбот. Гудбот. Чуєш ти, псина? Поверніся. Не, ну вы гэтае бачылі, як яно паскудства зрабіла? Вось гэты мув налево-направо. Сука. Блять, як я ж не люблю гэтых ваўкоў. Просто шмрэць. Як мы тут боль, расцяжэнне, добра. Ой, курва. Сдохне, падла. Раз мне тут дзве павязкі маецца, то мы хаця б перажывем гэта. Ваўкі, яны на вяршыні ланцужка. Нішто сабе шэрыбот можа, ты паглядзі. Так, ну мы яшчэ, дарэчы, можам сабе напарыць вады. Вады і гарбаты, каб спатоліць усё тут. А ё каманда каб спіс увесь паказаў, а мне падаецца не, трэба там недзе лезці да яго ў наладах. Глядзець. Гэта я марна зрабіў, трэба было спачатку прынады нарабіць. 1 адсотачак застаўся. Так. 3. Чатыры. Добра, 7 будзе. Мы сабе яшчэ наробім. Так, раз, два, три. Узялі. Разбілі. Так. Можна зрабіць, дарэчы, каб мне... Ой, божах, ну я толькі зараз узгадаў, дзякуй Богу, што узгадаў, што трэба нам паходню зрабіць, запаліць. Бо зараз бы сядзеў запалку вытрачаў. Come on, little fire. Бот йо, і яна зараз вас усіх позабівае. Жудасць якая. Так, вугельчик, так, вугельчик. Вугельчик, вугельчик. Давай нам водичку. Угу. Схавай. Ось так. Добре. Як тут у нас? До закипання 35. Видатно. Ну що, нам треба рибінов 20 зловити. Не менш. Не, ну мы гэта будем пускать на пранады. О, боль вылечилась сама собой, выдатно. Добре, так.
2,8, ну не вельмі. Лепш за нічога, гэта факт. Мы яго пасмажым. Мы яго пасмажым шыпшыну. Мы тут зараз прыгатуем сабе. О, толькі адна. Када? Што мы можам яшчэ зрабіць? Распаўка, павязку. Во, павязку гэта нам трэба, да. Wonder if I can drop any of this gear. Рыбу вясёлкавая, чакай яна. А во, вось гэта. Сюды. Да, даем вугалю. Як там было качагарыць, хто гэтым займаецца? Яшчэ смажыцца. Гэта змена на дворе. То я на пачатку падумаў, што можа недзе ваўчына тая здохла побач з намі. Ой, 50 грам усяго, ашалець. Што за кепская рыбіна гэта была? Селёдка, колькі дае гэтая стронга наша? 20 грам. Так, ну хотя б стронгаю, слухайте, можно заниматься. Ладно, уже 10 стронгов, это 200 грамм. This pack is getting kind of heavy. Трэба перачытаць каменты паміж рэдагаваннем і адпраўкай. Так, гэта добрая практыка, ведаеш? А калі яшчэ перад тым, як проста пісаць, падумаць добра, мне падаецца, гэта будзе комба. Так, дай паглядзець, колькі ў нас прынадаў. Усяго 3. Ну, добра, няхай. Гэта не наш шлях. Ну, выбачай. Гэта я сапраўды занадта высокія патрабаванні ў мяне. Зарвалася. Ля, як учасна. I'm not sure I can carry much more. Давай, рокфіш. А мы тым часам на кавалачкі. Пакрамсаем гэтую рыбіну.
Спать. Так, там повинно ще бути доволі довго у нас вогнище, правда ж? 3 годинки. Не надто вже довго. Так, и что это? Мы годину спали, и никто не клевал, никто не брался? Як так? Вы что, пошалели? О, інша справа. I wonder if I can drop any of this gear. Так, чекай, розплавлення, то бок я закинув, не подумавши. Угу. Блять. Так, все. Что по принаді? 5 штук есть, добре. І треба паліво закинути зараз. Так. Сюди кіжуч відомо. 4. Давай ще 4 додаємо. Так, ну это я уже докладно буду смажить. Угу. Взялася і оборвалася. Ой, що я зробив? Шикіжуч. Спать. Такий ось цікавий геймплей. Нічого не поробиш. 2,5 літра олею самі собі не здобудуть. Гэта добра. Гэта тое, што патрабавалася. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Выдатно. Что там у нас смажется? Скижучи нам эти кольки 150 шипово.
Что может быть лепше? Так, чую, что две поднялись. Looks like I survived another night. Так, веселковая сторона. І яшчэ одна. Не фантастика. О, This pack is getting тое, што трэба. Так, давай хутчэй. Кіжуч сюды. Як там у нас па прынадах? Две засталося. Так. Давай гэту таксама збяру, бо яна малая. Цікава, калі яе затмажыць, то яе колькі было б гэтага, як назавецца, алея. 5 граммаў, 50 граммаў. Годинок. Так, что там дзынкнуло? Одное. Только одное. Слухайте, учора быў гэты завіруха нейка. І сёння мы тут рыболовім і завіруха. Що можна було яшчэ зрабіць, а? Лепш. Давай, малые, дык малые. Хай будуть. I'm not sure I can... Давай другую. Что там повстало? Стронга. Давай, кижуч. Е-е-е. Сюди. Так, что у нас по принадах? 4. Ведаеце? Треба засмажить тое, что у нас... Йой. Ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча. Куди ты подняла? Ось тое, что у нас есть. Хай яна смажить, а... Раптом что? Нам треба скарыстаць, бо я бачу, там уже у нас есть на 39% принада. И она на крючок не полезет, коли мы ее не скоростаем. Так, о, олень там есть уже, бачите? Вовка забили, зато и олень з'явився. I wonder if I can drop any of this gear. Вот и кижуч. Всього 30 грам, до речі. 30 грам цього. Ні пра што з гэтым алеем. Ой, чакайце, нам трэба было паглядзець, так? Гадзінкі. Пайшла сабе на волю. Так.
Ну, може яшчэ што? Дзве засталося. Так. Угу. Колькі з'їм? 40 грам. Эх, мало. Маловато. Так, до речі, принада. А, яшчэ одна засталася, не зразумеў. Зараз чекай, падыду. Ось так. Ось так мне падабаецца. Прынаду все скарысталі? Скарысталі. Давай цябе. Цікава, калісьці зламаю хоць адзін гэтую, хоць адну паходню. Бляха, ну дзве, ну гэта просто гамон. 30 хвілін дзве прынады рабіць. Моглі б уже, я не ведаю, крыху скараціць час. Лягаем спать. Так. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь. Добре. Но не ідзе. Слухайце. На мінулым стриме так добра кіжыш браўся. А сёння літаральна во 2 штукі толькі. Ну 3. Яшчэ зламалася. Ха-ха. Сюды хадзі. Ну вось так. Закупанне 5 хвілін. Як у нас там з прынадай справы? Одна. Ну давай, збіраем. It's dusk, so I can't be far behind. Man, this pack is getting kind of heavy. Ну, гэта ўжо штосьці. Больш за нічога. Забраць. Вось каб была, дарэчы, яна на 2,5 малькіля, гэта было б 9. Падаецца, прынадаў. Вось гэта было б шыкоўна. Зноўку, і зноўку, і зноўку. Адная стронга лезе на кручок. Больше нічога не бярэцца. $40 грамм. Яшчэ 40 грамм.
Ошалеть. Так, 30 грамм. Что поробишь? Фу. Я губу раскатал, что кижуш. 0,76. Ошалеть. Ты серьезно? Где ты там за что учепилась, такая малая? Зламали ще одну. Добре, що ми подрихтувалися у минулий раз, вельми добре. І готові були до всього. Так, що это у нас? 1.11, 1.36. Давай гэтую. А гэтую на принады порежем. Так. Чотири години. Так, лягаем спать. Ну, еще 10 хвилинок погуляемся. На этом будем кончить. Оп, щось тут стало. Показывай, что маєш. Кіжуч, дякую Богу. Carry much more. Нарешті. А то за минулий день ні одного кіжуча не було. Наприкінці дня тільки гэтага зловили окуня. Забрали и... Давай, порадуй. 140 грамм. И коли ты поспела змерзнуть? Бярэ, каже яна. Бярэ. Воду нават ставить не буду, бо занадто і так шмат її тут. Як найменш две ёсць. Угу. Вясёлкавая стронга. Яшчэ одна. Та ты шо? О, нарэшце хоць штосьці вартае ўвагі. Сегодня до 17 стрим. Не. Так, 3 принады и... О, давай эту мы сберем. А то малую засмажем. Литерально 10 хвилин ще погуляю и хопить на сегодня уже. Потому что хочется мне только ось упомниться, что у нас будет зараз 2,25 литры. Ось там олень. Не, волк. Бачите, стоїть по центру. Только литерально вчора там бадзявся олень. Ось на тобі по зяні почалося і волк з'явився. Валерія, бери.
Так, 5 годин. Так, ну все. Давай попьем водиться, да и спать. Дирфект. Что там про оленів? Ён кажа, што яны былі засвоеныя чалавекам на розныя патрэбы, including pulling seeds. Напрыклад, як сані цягнуць. О, кіжуч, нарэшце. Стаіць? Не звяртае ўвагі на мяне пакуль. Дзед факт. А што гэта за факт-чекінг такі? А ён, падаецца, ён пытаецца ў чата GPT, не? Шарбот, я нешта там памятаю, у галаве такое ўсплывае. Балонкі ачысцім. Выдатна. Кіжуч, гэта выдатна. Давайте больш кіжучоў. Богу кіжучоў. Што па прынадах у нас 6 яшчэ ёсць, значыць, не буду чапаць. Аб старым нічога не веда і не кажы. Машнінскі, 20 страмоў, дзякуй велічэзны. Дзякуй, дзякуй табе. О, нешта там раве ўжо, кудысьці кінуўся. Туды ён налево пабег. Так, ну што, зараз зробім рэвізію, мяркую, колькі мы там на алеі сабе нагатавалі. Паказвай. Раз, два, три, 4. 2 літры маецца. Я памятаю, што ў нас там яшчэ літрык быў. Адпаведна, мы яшчэ тут крыху пасядзімо. Так, потому што літр... Ну, там літр 120, штосьці такое. Падаецца, у мяне было ў шафцы. Вось. І мы яшчэ ўсё, што назбіраем наконт там ліхтара, мы гэта прыгатуем на пемікан, бо рэцэпт мне гэта патрэбны, пеміканаўскі. Як не круці, як не вярці, але... Там спраўная страва, якая падымае добры вельмі. Пф, трымай Динофект. Ох, баляха. І што? Пра Дзіно нічога не падкажа табе, атрымліваецца. Можа, дыназавр трэба было пытацца. Так, відаецца, 4 прынады. То 40 грамм. 5 годин, добре. Дык гэта не каманда? Бо яна ў каментарах знаходзіцца. Каб гэта была каманда, трэба камент пачынаць з клічні. Чакай. Трымай. Вось яно, што там было. Перашкодзіла. О, кіжуч. Давай сюды. Яшчэ адзін, та ты шо?
Та ти що, ти погляді, що відбувається ти. And this Ми pack. просто зараз двома рибинами собі 300 грамів олії не збираємо. Ха, шалеть. И что себе рыбалка пошла? Я тут збирався завершаться уже. А оно мне кіж на. Ля як береться. Так, все. Збираємо еще 3. Так, у Твича кулдаун 30 сек на однольковые комменты. Мне подається тут кілів 100 уже смажена риба. Пять отсотка. Учамості 7. Деребяза. Так. Як тут у нас? 4 годинки. Добре, давай. Dino fact. The Titanosaurs are the only sauropod group whose fossils have been found on all continents. Their success made them the most globally distributed large herbivores. А, він типу рандомно видзирає. Будь про його, будь про кого, який титанозавр. А я думаю, він просто нечто з Вікіпедії розповідає, хто такі динозаври. Чисто, чисто, чисто. Тут я так очищав. Так, 3 години, каже. Ну во. Видатно, слухайте, ми дочекаємося, поки у нас пройде 3 години, які ми тут закинули дров собі. Ось, і на гэтым будем завершать наш стрим. О, цікаво, чому гэта нас улева лістає. Так. Не-не-не-не-не-не-не-не, это не то я. Так, the small theropod Sinosauropteryx was one of the first dinosaurs discovered with clear evidence of fetus. These early fetus were simple, hair-like filaments. Чисто. Так, як у нас з принадою? Все, принада скончилася. 2 годинки у нас тут мається. Костя мне подсказывает только, что принада нам еще спотребится. I'm not sure I can carry much more. Можна я ось так зроблю. О, так, збираємо 4. Давай, опошнє закидываем. Закидываем опошнє. Все, больше мне принадов не потребно. Динофакт, Леха. Леха вилучає динозавру з допомогою шароботу. Шалець. Так, ось 2 годинки.
Так, а мне тут, до речі, не треба. Не треба. Простое, что... Тільки 2 години зосталося. Правильно? Правильно. I wonder if Нам треба буде йти до хат туди. Так. О, так. Ще годинку. Ну, за годинку ми зловимо. Є що все ж таки ми зловимо за годинку. Так, гэта каб лягчэй зразумець дзеда, бо ён амаль дыназаўр. Паскудныя вы. Тролі. Так, а у нас яшчэ штосьці ё? 1К13. Толькі мне там яшчэ гэтых прынадаў было. Чамусьці мне здавалася, што гэта я апошні ўжо тут закінуў. Вось так. Гатаваць. «240, 215 калорыяў, а шалець. Калісьці гэта была цэлая рыба. Давай, з'ядай. 51 хвіліна. Выдатна. Так, больш няма. Добра, значит, це сюди закидываем. Наступны раз, калі раптам нам спатрэбіцца злавіць рыбы шмат, нам трэба будзе зноўку выгатаўляць гэтыя і жерліцы. feels like night is coming. Дзяўчына, ты проста, бляха, звер. Кажа, ноч надыходзіць. Скуль ты даведалася, што ноч надыходзіць? Та не туды ты. О, блядь, глядзі на гэта. Так. А вось гэтае мне трэба. Угу, гэта ўсё забраў. Так, гэта мне. А вось гэтае табе. 32%. Все, подобрали 14. Есть. Ну давай, апошний уже, поднимайся. Хопить уже. Як тебя зловить? Капибарак. Not sure I can carry. На тебе капибарак, ты не сломался. Вуголь, так. Палку сюди. Так. 25-ку гэтую зараз пераробім. Не хочется покидать нашу гэтую жерлицу просто в воде. Але і без вогнішча... Без вогнища я тут не просяджу. Давай так, добре. Ми зараз вугільчик плясь, а самі оба. Ось так, подимай. Так. Все, шиковно. Малая рыба. Так, мы готовы, по сутности, все. Нам только треба поднять. А яно будет тут. И гэтае.
Wonder if I can. І гэтае кепскае. Ой, гэта ўвогуле гаўно. Гаўнянае. Так, гэта не хачу нават браць. О, гэта можа быць. І гэта пасуе. Усё. Усё, вяртаемся. Мы вяртаемся на нашу базку і там захоўваемся. Я скіну толькі паліва, якое мы толькі што насмажылі сабе для ліхтара. Вось, і наступны стрым мы завершым заказы нашага сябра. Аддамо яму ўсё, бо асноўнае гэта было ўсё ж такі алея. Вось. Ну і адпаведна будзем далей бадзяцца па мапах і замалёўваць. Вось такі план. Пакуль тут на гэтай мапе у нас будзе сохнуць нашае мяса. Ну, у сэнсе саліцца мяса. Вось, сходзім, прашпацаруемся крыху на разборную чыгунку, замалюемся там, ды пры гэтым яшчэ загрузім яшчэ адзін куфар мяса ваўчынага. Але штосьці мне падказвае, што і солі туды варта будзе зацягнуць. Ну, гэта будзем размяркоўваць ужо на наступным страмы, калі мы будзем закрываць вось гэтыя ўсе задачкі, якія у нас засталіся ад гандляра. І гэтак далей. Так, першая гадзіна дня, на 10 хвілін болей, чым я спадзяваўся, нічога страшнага. Ну, аднавілася паскуда, дзякуй Богу, забаяўся мяне, а не кінуўся на мяне. This pack is getting kind of heavy. Давай. Падаецца, мы вось тут уж гэтую шафу палі. Не ў гэтую. У суседнюю, так, у суседнюю. Давай мы гэтую дробязу. Вось гэтыя па паўлітры мы ўсё скінем. Так, гэта я сабе забяру. Раз, два, тры, чатыры, 5, агулам 9. 4,5 літра. Моя павага. Так. Гэта я скіну, таму што 300 грам усё ж такі. Адпаведна, запраўляем. Шикарно. Так, не засталося у нас нічого? Не засталося. Нулёвачка. Кажа, нулёвачка засталася. Будзе яшчэ адна, вот 2 зараз. Так. 2 і 2. Кладемся спаць, захоўваемся і ідзем у рэйд. Ноч амаль скончылася. І мы выспаліся. Так, дай паглядзець такім выпадку, ось такім чынам зробім. Раз, два. Яшчэ на гадзінку, каб захавацца. Усё? Усё, гульня захаваная, мы захаваныя, падрыхтаваныя для вялікіх паходаў, вось, і, адпаведна, для вялікіх мэт. Правильно? Правильно. Так, шановныя мае, пайшлі ў рэйд на твічы. Дзякуй усім велічэзна за прагляд. Дзякуй за донат, як кажуць, за вашу падтрымачку, і не забывайцеся заўсёды падтрымліваць вольны беларус у вольную Украіну. Вось, пабачымся заўтра ў Ведзьмары. Вось такія справы. Спадзяюся, нічога не зменіцца па планах, і мы з вамі пабачымся. Усё. Усіх абняў, прыпадняў, на месца паставіў. Добрага вам чацвярга. Усім пакуль.